шайма, да стайні, бо там суд. У ясільках Син Божий, Йон спавить грешний люд. Аньоли, заспівайте, заіграйте, пастушки, поклон Йому отдайте, володари земли. Аньоли, заспівайте, заіграйте, пастушки, поклон Йому отдайте, володари земли. Уклінчим на колени, дитятка, это Бог, свого віддаєм Пана, удячна потім долг. Аньоли, заспівайте, заіграйте, пастушки, поклон Йому отдайте, володари земли. Аньоли, заспівайте, заіграйте, пастушки, поклон Йому отдайте, володари земли. О Боже, хто спознає Твоєї любові скарб, на сене приживёле Ты узводишь свой посад. Аньоли, заспівайте, заіграйте, пастушки, поклон Йому отдайте, володари земли. Аньоли, заспівайте, заіграйте, пастушки, поклон Йому отдайте, володари земли. Зайцом Йон ровний в бостві, небесов володар, нам щиро спогадавши, прийняв життя тяжар. Аньоли, заспівайте, заіграйте, пастушки, поклон Йому отдайте, володари земли. Аньоли, заспівайте, заіграйте, пастушки, поклон Йому отдайте, володари земли. У ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амен. Пан з вами. И с Духом Твоим. Дорогі брати і сестри, сьогодні для нашої парафії особливий день. Сьогодні ми вспоминаємо народження для неба отця, слуги Божого отця Фабіяна Малішовського, першого приора домініканців тут у нашій парафії, монастира, який існував тут у нашому місті, у нашому містечку. Це було давно, коли він помер 1644 год, але до сьогоднішнього дня він особливим чином опікується нашим городом, опікується всіми нами. І недавно, несколько, може, тижнів назад, наша парафіянка засвідчила, що споткала таку їх знайома сім'я, православні, які жили завжди тут у Стовпцях. І вона засвідчила, що колись їй сказали, що є у їх образок одного святого Стовпецького, якого ще їхня бабуля, але вже та старейша жінка, сказала вельми шанувати, це наш Стовпецький святий.
Я попросіў, каб адксіравалі гэты абразак. Гэта адзін з тых абразкаў, якія былі ў 19 стагоддзі, якія былі яшчэ раней, якіх можна было набыць тут на ўшанаванне святога нашага слугі Божага айца Фабіяна. І сведчанне тое, што вось гэта наш святы, шануйце гэты абразак і маліцеся пра заступніцтва гэтага святога, это наш святы. Таксама некалькі дзён назад перачытаў яшчэ пэўныя даныя пра айца Фабіяна, дзе па-рознаму падыходзілі, асабліва ў сувязі з нейкімі палітычнымі, асабліва інтарэсамі ці яшчэ якімі, па-рознаму падыходзілі да святасці айца Фабіяна, але гэта было звязана таксама тое падыходжанне да касцёла каталіцкага. Поэтому мы сёння просім яго заступніцтва асаблівым чынам над намі. Сённяшні дзень асаблівы для нас дзень, і няхай айцец Фабіян заступаецца за намі, бо яго рэліквіі знаходзяцца тут сярод нас, яго святыя парэжскі, як і знаходзіліся калісьці на працягу столькі стагоддзяў у стоўбцаў. Яны ніколі не адышлі, рознае было, і па-рознаму гаварылі, але яны засталіся тут. Засталіся і ў тыя цяжкія хвіліны, і ў хвіліны клопатаў, можа, былі схаваныя, але ён духова прабываў заўсёды з намі. І зараз прабывае з намі і заступаецца за нас. Мы дзякуем Пану Богу за малітоўныя колы, якія ёсць, асабліва ружанец, які ёсць у нашай парафіі. Паважаная наша парафія калісьці была айцом Фабіянам, яшчэ аддана ў апеку Маці Божай Ружанцовай. Ён вучыў нас, нашых продкаў, гэтай малітве. І няхай гэта малітва таксама гучыць і сёння, але і гучыць і заўтра. Я прашу, каб гэтай малітве мы вучылі нашых дзяцей, каб яна стала улюбёнай, бо чаго навучым з дзяцінства, тое заўсёды помніцца і ў будучыні. Як не навучым чаго, то што будзем успамінаць? Дзякую Богу за ружу слугі Божага айца Фабіяна, за ружу Маці Божай Шкаплернай, за ружу Маці Божай Суцяшэння ў нашай парафіі. І сёння ружа слугі Божага айца Фабіяна мае свой дзень, такі патранальны дзень, асаблівы дзень, і малюся асаблівым чынам за іх і прашу Бога і аддаю вас у апеку айцу Фабіяну. Пра заступніцтва айца Фабіяна молімся ва ўсіх інтэнцыях, якія вы склалі і былі прачытаныя падчас перад ружанцам. Я гэтыя інтэнцыі склаў на труне айца Фабіяна, каб ён занёс іх прад трон айца Нябеснага. Таксама папрашу Бога ўсемагутнага за памерлых Вольга Крывель, 30 гадоў пасля смерці іх памерлых сям'і Крывель, Валента Грыб Суданік, за памерлую Леакадзію, Юза, ўсіх памерлых сям'і Карніцкіх. Сёння святы касцёл каталіцкі адзначае свята Хросту Пана. Поэтому зараз мы освенцім воду і адбудзецца пакрапенне ўсіх вернікаў. Хрысціяне ўсходу адзначалі ўспамін Хросту Пана ва ўрачыстасць аб'яўлення Пана. Мы паводле рымскага абраду адзначаем таямніцу Хросту Пана сёння, у нядзелю пасля аб'яўлення. У памяць аб гэтай падзеі благаславім воду, якую будзем акроплены на пачатку імшы, і якую таксама зможам узяць з сабой пасля імшы, каб рабіць ёю знак крыжа перад тым, як выйсці з дому, або каб акрапіць ёю нашае памяшканне. Божа наш Ойча, Твой адзінародны сын увайшоў у воды Ярдана і прыняў хрост з рук святога Яна, свайго папярэдніка. Святы, бязвінны і беззаганны Езус не патрабаваў ачышчэння, аднак пажадаў прайсці праз гэтае абмыццё, каб асвяціць ваду, якая ў сакраманце хросту была стаць крыніцай нашага ачышчэння. Благаславі гэтую ваду, якой мы будзем акроплены на знак пакаяння і якой будзем акрапляць нашыя памяшканні і рабіць на сябе знак крыжа. Няхай гэтая вада нагадвае нам прыняты хрост, праз які мы акунуліся разам з Христом у яго смерць і ўваскрэслі з ім да новага жыцця.
Ойча, падтрымлівай нас сваёй ласкай, каб мы верныя Духу Святому заўсёды жылі як Твае усынаўлённыя дзеці, якіх Ты ўпадабаў праз Хрыста, Пана нашага. Амен. Что обяцал я у час хрещення, щиро усё приймаю. Годно сполнять Бога наставлений, в едности быть жадаю. Богу подяку узнесем, кличаем нас у Божий дом, сим быть завсёды прагну. Богу подяку узнесем, кличаем нас у Божий дом, сим быть завсёды прагну. Ворога злого яго загады я обяцал отринуть. Гнев и гордыня, роскоши влади, треба тяжар той скинуть. Я позбягаю справ лихих, бо страх и муки толькі у їх кличуть до вечной смерти. Нехай усемагутны Бог ачысціць нас ад грахоў і праз гэтую эўхарыстычную ахвяру учыніць нас годнымі браць удзел у небеснай гасціні Яго валадарства. Амен. Хвала. Хвала на вышинях Богу, а на землі супокой людям доброй воли. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе, дякуем Тебе, деля великой хвалы Твоей. Пане Боже, володару небесный, Боже, Ойче всемогутный, Пане Сыне антинародный, Иисус Христе, Пане Боже, баранку Божий, Сыне Отца, які береш на себе грахи і свету, смилуйся над нами, які береш на себе грахи і свету, прими моление наше, які сядеш праворучайца, смилуйся над нами, бо толькі Ти святий, толькі Ти наш Пан, толькі Ти найвищийший, Єсу Христе, з Духом Святим у хвалі Бога Отця. Амен. Молимся. Усемагутны вечны Божа, пасля хрышчэння ў Ярдане,
Ти урочисто обвістив, що Христос, на якого сишов Дух Святий, это Син Твой умилованный. Дай просим, каб усыновленные Тобою и отродженные з воды Духа Святого, заусёды жили мы у Твоей любови, праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який з Тобою живе и владарить, у єдності Духа Святого Бог, праз усе веки вечные. Amen. Читання книги пророка Ісаї. Сутешься, народ мой, каже ваш Бог, промовляйте до сердца Иерусалема и обвещайте ему, что скончился час борьбы ягоной, что отплочены беззаконні ягоныя, бо атрымаў ён з руки Пана удвая за ўсе свае грахі. Голос того, хто кліча ў пустыні, падрыхтуйце дарогу Пану, раўняйце ў стэпе шлях нашаму Богу. Кожная даліна ўзвысіцца, кожная гора і пагорак панізяцца, і выбоістыя дарогі стануць раўнінай, і ланцугі гор далінаю. І з'явіцца слава Пана, і адначасова ўбачаць яе кожнае цела, бо так сказалі вусны Пана. Узайдзі на высокую гару Сіён, які нясеш добрыя весткі. Зрабі моцным голас свой, Єрусалім, які нясеш добрыя весткі. Зрабі моцным голас свой, не бойся. Скажы гарадам юдэйскім, вось Бог ваш, вось Пан Бог прыходзіць з моцаю, і плячо ягонае, што мае ўладу. Вось узнагарода ягоная з ім, і адплата ягоная перад яго абліччам. Як пастыр, ён будзе пасвіць статак свой, ягнятаў будзе браць на рукі і насіць на грудзях сваіх, з клопатам будзе вадзіць кормячых авечак. Гэта Слово Божае. Дякуємо Пану Богу. Благослови, душа моя, Пана. Благослови, душа моя, Пана. Пане Боже мой, Ты вельми великий, Ты опрануўся ў величі красу, Ты ахінуўся святлом быццам шатай, нябёсы распасцёр, як палотны шатра. Благослови, душа моя, Пана. Шатры свае Ты поставіў над водамі, робіш хмары сваёй калясніцай. Ты ходзіш на крылах вятроў, чыніш вятры сваімі пасланцамі, а слуга Твой палаючы огонь. Благослови, душа моя, Пана. Незлічоныя, Пане, Твае справы, усё Ты мудра стварыў, зямля наполнилася Твоими створениями. Ось распостерлася широкое и великое море, у им безліч ползунов, живёлов малых и великих. Благослови, душа моя, Пана. Усеяны чакают, что Ты дасім есці ў свой час. Калі даеш ім, яны падбіраюць. Калі раскрываеш руку сваю, яны насычаюцца добром.
яны гінуць і вяртаюцца ў свой пыл. Ты пасылаеш свайго духа і паўстаюць яны, і ты аднаўляеш аблічча зямлі. Благослови, душа моя Бога. Читание послания святого апостола Павла до Тита. Милованное, з'явилася ласка Божия, збавчая для усіх людей, якая вучить нас, каб мы, адрокшися ад бязбожнасці і пажадлівасці ў свету, жылі ў цяперашнім жыцці разважліва, справядліва і пабожна, чакаючы шчаслівай надзеі і аб'яўлення хвалы вялікага Бога і збаўцы нашага Езуса Христа, які аддаў самога сябе за нас, каб адкупіць ад усялякага беззаконня і ачысціць для сябе народ выбраны, руплівы ў добрых учынках. Калі ж аб'явілася дабрыня і чалавекалюбства Бога, збаўцы нашага, Ён не дзеля ўчынкаў справядлівасці, якія мы ўчынілі, але паводле міласэрнасці сваёй збавіў нас праз купель адраджэння і аднаўлення Святым Духам, якога шчодра выліў на нас праз Езуса Христа, збаўцу нашага, каб апраўданыя ягонай ласкаю мы сталі паводле надзеі спадкаемцамі вечнага жыцця. Гэта Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. І ті мацнейші за мяне, говорить Ян, Ён будзе хрестіць вас Духом Святым і огнем. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. І з Духом Твоїм. Читание Святого Евангелия поводле Луки. Хвала Тобі, Пані. У той час, калі народ чакаў, і калі ўсе разважалі ў сэрцах сваіх пра Яна, ці не Христос ён, Ян адказаў усім: «Я хрышчу вас вадою, але ідзе мацнейшы за мяне, якому я не варты развязаць раменчык на сандалях яго. Ён будзе хрысціць вас Духом Святым і агнём». І сталася, калі хрысціўся ўвесь народ, і калі Jesús, атрымаўшы хрост, маліўся, раскрылася неба, і Дух Святы ў цялесным выглядзе, як голуб, сышоў на яго. І быў голас з неба, які прамовіў: «Ты, сын мой умілаваны, цябе упадабаў я». Гэта слова Пана. Хвала Тобі, Христе. Сідайце, калі ласка. Перш за ўсё хацелася, конечно, некалькі слоў перад тым, як сказаць пра айца нашага Фабіяна, але некалькі слоў пра сённяшні Евангеліі, пра сённяшняе свята, як я прачытаў на пачатку малітвы пры асвячэнні вады, што гэта наша традыцыя, рымская традыцыя, традыцыя рымска-каталіцкага касцёла ва ўсім свеце, што мы ў нашым календары свята Хросту Пана не звязана з святам аб'яўлення, чили святам трох каралёў, хоць, насколькі мне вядома, у календары, ранейшым календары ў нашым было яно сумесна, і тая традыцыя, што мы асвячаем воду таксама ў свята трох каралёў, ёсць таксама і засталася пры асвячэнні мела, пры асвячэнні, то есть крэйды, пры асвячэнні кадзіла, але таксама мы асвячаем ваду. Ну, у нас гэта так. Чаму я хацеў гэта падкрэсліць, каб вы троху разумелі, ведалі, гэта наш календар, гэта наша традыцыя. У Святым Пісанні, хоць гэтае само свята паходзіць са Святога Пісання, бо яно
пра яго мы чытаем у Святым Пісанні, пра тую хвіліну, калі Христос прыйшоў і аб'явіўся народу, але не звычайным способам, а надзвычайным. Бо одно было аб'яўленне ўсім народам Христа, як збаўцы, одно это было, а другое объявление Христа, але не только Христа, объявление Бога. Христа як Бога. Христа як другой особы Найсвятейшай Тройцы. Бо калі тры мудрацы прыйшлі, яны пакланіліся Месію, дзіцятку, якое нарадзілася, аддалі яму паклон, ушанавалі яго. І на гэтым як бы завяршылася вось такая, бачым, ізраільскі народ не захацеў гэта ўчыніць, а нават пачалі рабіць супраць яго, пачалі нават супраць яго ісці, пачалі рабіць цэлы спісак супраць яго, каб сказалі Іраду, дзе ён знаходзіцца, каб загубіць яго. Але тут у сённяшняе свята объявление праз хрост, объявление Бога гучыць. Чаму объявление Бога? Еще называется на грецкой мове слово объявление Бога, теофания. Объявление Бога, у чым оно заключается? Что Христос, як Сын Божий, які уваходзіць і яднаецца з усім матэрыяльным праз воду, уваходзіць у ваду. Бачым, надаючы вадзе асаблівае значэнне, бо вада мае асаблівае значэнне у жыцці чалавецтва. Мы ведаем, што чалавек можа без яды жыць некалькі дзён, а троху больш, чым без вады. І мы ведаем, што чалавек моцна, і кажуць, яго нават цела складаецца ў многа працэнтаў з вады. Але бачым, што Дух Святы сыходзіць над Христом, Дух Святы і голас Айца Нябеснага, аб'яўленне Святой Тройцы, якое рэдка сустракаецца на картках Святога Пісання, але ў гэтую хвіліну, вось хвіліну хросту Пана, гэтае аб'яўленне загучала асаблівым чынам для ўсяго народу. Гэта сын мой улюбёны, умілаваны, яго слухайце, цябе я упадабаў, то есть звярніце на яго ўвагу, звярніце ўвагу на яго вучэнне. Мы бачым, што павінны і думаем, павінны, што усе, пачуўшы голас Айца Нябеснага, каб мы пачулі, мы б, напэўна, ўжо на калені бы упалі, поўзалі на каленях, навярталіся, каяліся і так далее і таму падобне. Дарагія браты і сёстры, чалавек быў блізка Бога ў раі калісьці і все равно рабіў свае справы. Гэта ёсць так, як ёсць. Такі ёсць чалавек, такая ёсць праўда чалавека. Бог даў яму свабодную волю, і гэтую свабодную волю не заўсёды чалавек карыстаецца належным чынам. Поэтому Бог працягнуў чалавеку руку і заўсёды чакае адказа. Бог даў магчымасць чалавеку зразумець, што ён прыходзіць, каб збаўляць яго, што ён яднаецца з нашым целам, каб збаўляць яго. Поэтому, дарагія браты і сёстры, мы глыбока павінны зразумець і глыбока быць удзячныя Богу за тое, што за гэта усё, што ён нам чыніць. Бо гэта дзеля нашага жыцця, не толькі дзеля нейкага збаўлення, пра якое мы часамі гаворым, от будзе збаўленне, але гэта дзеля нашага жыцця. Бог збаўляе нас кожны дзень, дае нам жыццё кожны дзень, і мы удзячныя Пану Богу за гэтае жыццё, а з удзячнасцю выказваем дабрыню і жыццё для гэтага свету. З удзячнасцю Богу. Бо толькі калі чалавек удзячны Богу, свет можа існаваць. Як толькі чалавек становіцца удзячным самому сабе і нейкім сваім, як кажуць, кумірам тут зямным, жыццё на зямлі адразу знікае. Таму што гэта ўсё, то есть калі чалавек спадзяецца на сябе і гаворыш, што толькі ён тут, мы бачым, што чалавек у пэўную хвіліну узносіцца, але якое вялікае заўсёды падзенне чалавека і чалавецтва. Нездарма, дарагія браты і сёстры, мы думаем, што гэта так, можа, гэта было калісьці, але гэта заўсёды
ідзе, толькі трэба трошачкі вочы адчыніць, ідзе заўсёды ў гісторыі нашай, што калі людзі выносяць нейкага чалавека і робяць з яго квазі амаль што Бога, потом гэты народ і гэтая частка настолькі падае, што можа знікнуць з зямлі абсалютна. Вось гэты народ і гэтая частка зямлі, якія выносяць нейкага чалавека і садзяць яго чуть ли не на трон Божий і лічаць за Бога. Поэтому на ўсё павінна быць мера у пахвале другога чалавека, ва ўсім. Ён не Бог, ад яго нічога не залежыць на гэтай зямлі. Нават яго жыццё не залежыць ад яго. Можа сабе на хвілінку прадоўжыць менш-больш, залежыць, конечно, ад яго стану матэрыяльнага. Мы бачым, сколькі было вялізных палітыкаў, вялікіх духоўных асобаў, вялікіх багатых людзей, найбагатшых людзей, але паміралі яны раз і нема. Яшчэ быстрэй паміралі, чым бедныя. Поэтому мы бачым і назіраем на гэта, што жыццё чалавека не залежыць ад чалавека. До конца ад чалавека не залежыць, а залежыць ад Бога. І калі чалавек і Бог супрацоўнічаюць, гэта жыццё прыносіць благаслаўленне. Жыццё прыносіць благаслаўленне, калі ёсць супрацоўніцтва з Богом. І паглядзіце на нашыя сем'і. Калі сем'і супрацоўнічаюць з Богом у малітве, калі сем'і супрацоўнічаюць з Богом у пашырэнні добра, і дзякуюць за гэта добро Богу, то гэтая сям'я будзе, кажуць, расці і развівацца. Як толькі зыходзіць гэта ўсё, наступае бяда і для чалавека, і для сям'і, і для грамадства. Поэтому мы добра павінны памятаць пра хрост, дзякуючы якому мы можам удзельнічаць у Божых ласках, дзякуючы сакраменту хросту. Паглядзіце, іншыя сакраменты не маюць нічога агульнага, калі няма сакрамент хросту. Як чалавек пахрышчаны, то можа удзельнічаць у Божай ласцы. А чаму? Ты сын мой умілаваны, цябе ўпадабаў я. Чуем мы гэта падчас, калі нас хрысцяць, так як сказаў калісьці Айцец Нябесны свайму сыну Езусу Христу. Мы чуем гэта. Ты сын мой, то есть мы становімся дзецьмі Божымі. Мы маем удзел у Божым жыцці. Толькі тады, калі мы пахрышчаныя. На жаль, гэта до конца і ў поўным сэнсе гэтага слова мы зразумеем тады, калі станем перад абліччам Бога. Чаму, на жаль? Можа і да радасці, можа цяпер, бо мы цяпер маем магчымасць не толькі змагацца, але маем магчымасць да нечага, як кажуць, нешта асягнуць, больш зразумелае. Але калі бачым Бога, мы зразумеем гэту вялікую таямніцу і значэнне гэтых слоў «Ты сын мой умілаваны, цябе ўпадабаў я». Дарагія браты і сёстры, конечно, некалькі слоў хацелася бы сказаць пра нашага айца Фабіяна, які многа сот гадоў таму назад быў тут, на гэтай зямлі, але ён не зыходзіць з гэтай зямлі, з таўпецкай зямлі, калі прыехаў першы раз сюды, калі прывёз для нас цудоўны вобраз Найсвяцейшай Багародзіцы Ружанцовай, калі, як я ўжо згадаў, вучыў нас гэтай прыгожай малітве Ружанцовай, і мы спяваем «Ты шлях збаўлення пакажы, ты шлях да неба пакажы». Нам шлях да неба пакажы. Ён паказвае нам шлях да неба, паказвае праз гэтыя сотні гадоў, шлях, па якім мы стараемся ісці, калі лепей, калі горай, але ён заўсёды з намі. І часамі прабываў больш, мы гаворым, актыўней ці пасіўней. Бачым, як чалавецтва і тое, што адбывалася тут, на гэтых землях, хацела пагасіць не толькі культ праз заступніцтва айца Фабіяна, а таксама бачым Ірад, падняў руку на Езуса Хрыста і пайшоў на Езуса Хрыста, павыбіваў людзей, каб нейкім чынам забіць Езуса Хрыста, але яму гэта не ўдалося. І бачым, што Христос праявіў, Бог, планы Божыя збываліся, моцна збываліся. Калі вернемся яшчэ раней, вобраз Ільі прарока, калі Ілья прарок пашоў на гару Кармель, каб скласці ў ахвяру
і там, каб ну, паказаць нікчэмнасць прарока, нікчэмнасць Бааля, якога ўзялі сабе за Бога, тады ізраільскі народ і князь Ахаб. Пашоў адзін, застаўся адзін, толькі ён верны. То есть усе адышлі ад Бога. Мы сёння часамі гаворым, што ўсе адыходзяць ад Бога, і сколькі там людзей веруючых, і начинаем гаварыць, вот столькі людзей веруючых, столькі. Адзін толькі прарок астаўся верны. Паглядзіце, як Бог вярнуўся ў народ свой, як Бог натхніў свой народ. Мы паглядзім яшчэ, калі, я вось не помню, які кароль ізраільскі ішоў на вайну, і Бог яму сказаў, каб ён узяў войска з сабою, такіх самых выбраных, самых моцных, каб ішлі змагацца супраць вялікага войска. Я вось гэтую хвіліну не магу спомніць, вялікага войска. І калі пан Бог сказаў, ну ты тут выбраў 200 чалавек супраць 20 тысяч, гэта яшчэ замнога, будете хваліцца, што вы перамаглі. Давайте вось пакажы, як хто п'е воду. Вось як хто п'е воду так, бяры іх, як хто п'е воду іначай, бяры іх. Паказаў, засталося 100 чалавек. Потом гаворыць, яшчэ замнога. Возьми вось тыя, хто мае там сем'і, хай ідуць дадому, хто не мае, застаецца. Засталося зусім 50 чалавек. Вось з гэтымі ідзі змагацца, вось тады. Там зусім некалькі чалавек засталося. Я хочу паказаць, што Бог з вами, што я перамагаю. Не вы, я перамагаю. І вось з гэтай невялікай колькасцю людзей Ізраіль перамог. І наступіла перамога. То есть чалавек думае, што калі іх многа, то тады ўсё будзе вось тут, ўсё вельмі добра. Але Бог шукае тых людзей найвернейшых яму, найвернейшых, найбольш верных яму, якія збаўляюцца, якія паказваюць Божую ласку і Божую перамогу. Для нас гэтым найвернейшым, і кажу, з усіх пакаленняў, так шмат людзей было тут і працавала, але найвернейшым быў пачатак, быў айцец Фабіян, і ён паказаў, што ён заўсёды з намі. Прыходзіла хвіліна, калі памяць пра яго адыходзіла, людзі стараліся закапаць, замураваць яго, каб ніхто каб увогуле ўсё засталося, каб знікнула. І надсмейваліся над тымі людзьмі, што ўшаноўваюць. Вось чытаю у адной, тут есть такі дакумент з 1878 года, дзе так надсмейваюцца над ось каталіцкі, мнімы каталіцкі святы, які знаходзіўся ў гэтым касцёле, Фабіян Маліноўскі нават, знаете, вот это самое смешное, что нават имя як бы не знают, бо есть такие люди, которые меняют имя другому человеку, з надсмешкою говорить. Это так, яны принижают калісьці, калі яны, будзе час, калі гэта такія людзі, якія надсмяхаюцца нават, здзекуючыся з фаміліі з другого чалавека. Мы бачым так, напэўна, ўсе зналі, гэта недобра, бо это будзе таксама, заўсёды жыццё бумеранг, памятаем пра гэта. Не можна так рабіць. Але бачым, все знішчым, давай знішчым. Але нічого, все выйшло наверх, як кажуць. Усё выйшло наверх. Таксама той час, калі пасля вайны выдавалася, давайте знішчым касцёл, замуруем, схаваем. Дзе гэты ваш Фабіян? Давайте яго знішчым яго, не нашлі, туда. Нічога, ўсё выйшло наверх. Усё становіцца на свой, як кажуць, на сваім месцы. І таксама мы бачым, як я узгадаў праз гэтага чалавека, выдавалася зусім не католік, зусім далёкі, кажуць, ад усяго, але памяць пра яго застаецца. У адным, у другім, у трэцім, чацвёртым чалавеку застаецца памяць вось праз гэтага чалавека. І ў гэтым, як кажуць, вечная памяць ёсць. Не там, што вечная памяць, 24 часа і забыліся, як завуць, дарагія браты і сёстры. Але вось памяць пра тое, што чалавек гэты сапраўды рабіў шмат у імя Езуса Хрыста. Па гэтаму памяць застаецца. І для нас вельмі важна, што мы робім усё у імя Езуса Хрыста, у імя Божае, у імя Найсвяцейшай Тройцы. І няхай Пан Бог нам
у гэтым благаслаўляе. Амен. Зараз у нас будзе такі абрад, які адбываецца заўсёды, благаслаўленне малітоўнага кола, ружы. Я прасіў бы, калі ласка, возьміце свечкі, станьце тут перад алтаром усе, і я прачытаю акт благаслаўлення і буду прасіць заступніцтва святого Фабіяна над вамі, Маткі Божай Ружанцовай. Вызнаем нашу веру, веру в единого Бога, Отца Всемогутного, Створителя неба и земли, усяго бачного и небачного, и в единого Пана Иисуса Христа, Сына Божьего одинородного, Зайца народженного, перед усими веками, Бога от Бога, святло от святла, Бога соправдного от Бога соправдного, народженого, створеного, одиносудного Отца, праз якого усе сталося, и Он для нас, людей, и для нашего зійшов з неба, и уселовился от Духа Святого с Девы Марии, и стався человеком, укрижований так само за нас при Понскім Пілаті, був замучений і похований, і на третій день воскрес поводле Писання. И взошел на небо, Сядіть праворуч Отця, і знов прийде судить живих і померлих, і Його володарству не буде конца. Веру в Духа Святого, Пана і Животворцу, який за Отця і Сина походить, якому разом з Отцом і Сином належить поклонение і хвала, який промовляв праз пророков. Веру в один святий католицький і апостольський костел, визнаю один хрост для отпущения грехов и чекаю у воскрешения померлых
і життя вічного в будучому світі. Амен. Да Єсуса Христа, нашого Збавці, який з'являється світлом світу, з довіром узнесем наші молитви. Молімся за Христовы касцёл, каб праз хрост ён нараджаў новых дзяцей для жыцця ў ласцы. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за святога Айца, каб пашыраючы ў свеце праўду Евангелія, ён дапамагаў людзям прыйсці да адзінага і праўдзівага Бога. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за бацькоў, якія жадаюць пахрысціць сваіх дзяцей, каб разумелі адказнасць за іх рэлігійнае выхаванне. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за хрысціянскіх місіянераў, каб, абвяшчаючы добрую навіну, яны памяталі пра культурныя каштоўнасці таго народа, сярод якога працуюць. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за моладзь, каб яна мудра і разважліва карысталася сродкамі масавай інфармацыі. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нас, тут сабраных, каб мы былі удзячныя Богу за ласкі, атрыманыя падчас святога хросту. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Нехай Пан Бог усемагутны благословіць пра заступніцтва Айца Фабіяна ўсе нашыя просьбы, якія мы сёння заносім да яго, просячы патрэбных ласк для нашых сем'яў, Божага благословлення для ўсіх, усе тыя просьбы, якія знаходзяцца на реліквіярыю Айца Фабіяна. Прашу Бога выслухаць, просім таксама, просім заступніцтва над усімі нашымі ахвярадаўцамі пра заступніцтва Айца Фабіяна, над усімі справамі, якія мы робім. Просім Божага благословлення над аднаўленнем капліцы, дзе знаходзіўся айцец Фабіян пры старым касцёле. І гэтай часткі старога касцёла, нашага гістарычнага касцёла, каб гэтае месца стала асаблівым культам, дзе будуць знаходзіцца рэліквіі айца Фабіяна. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Прашу таксама апекі айца Фабіяна над Ружай, якая ў яго гонар складзеная ў нашым парафіі, над усімі членамі гэтага ружанцовага кола, над іх сем'ямі. Прашу для іх здароўя патрэбнага ў іх штодзённасці і ласкі Божай. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Нехай Бог благословіць ружанцовае кола Маці Божай Шкаплернай і Маці Божай Суцяшэння. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Малюся і прашу Бога ўсемагутнага за памерлую Вольгу Крывель, усіх памерлых сям'і Крывель, Валента, Грыб, Суднік, за памерлую Леакадзію, Юзафа, усіх памерлых сям'і Карніцкіх. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Малюся і прашу ласкі Божай над людзьмі несправядліва пакрыўджанымі, несправядліва асуджанымі. Нехай Бог у сваёй міласэрнасці дасць ім сілы моц вытрываць выпрабаванні. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. І прашу Бога ўсемагутнага святло Духа Святога, які сёння зышоў на Езуса Хрыста над водамі Ярдана. Духа, каб ён напоўніў тых людзей, ад якіх залежыць спыненне войнаў. Асабліва молімся і просім спыненні вайны ва ўкраіне. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Божа, які праз прысце Твайго Сына разганяеш цемру граху і смерці, выслухай нашыя малітвы, учыні, каб, перамагаючы зло добром, мы былі ў свеце сведкамі святла праз Хрыста, Пана нашага. Амен. Сідайце. Святым
Прийміться, брати і сестри, каб мою і вашу ахвяру прийняв Бог, Отець усемогутним. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоїх на прославлення і хвалу ім'я Своєго, а так само на користь нам і всьому костелу святому. Боже наш Отче, прийми ті дари, які я приносим на ушанування, об'явленню Твоего милованого Сина. З ласки Твоєї нехай переміняться яни у ахвяру Христа, який пожадав змить грахи світу, який живе і володарить на віки вічні. Амин. Пан з вами. И с Духом Твоим. У гору серці. Узносим их до Пана. Подякуєм Пану Богу нашому. Угодно это и справедливо. За правди годна это и справедлива, слушна и збавенна. Каб ми завсюди і всюди Тобі складали подяку. Пане святий, Ойча всемогутний, вічний, Божа. Ти у чудовних знаках на Йордані об'явив нам таємницю нового Христу. Твой голос прогучав з неба, каб ми поверили, що Твое Слово пробиває сярод людей. Духом Святим, який зійшов у вигляді голубки, Ти намастив Христа Твоего слугу алеєм радости и послал Его обвещать добрую вестку Богим. Тому за анgelами в небе мы прославляем Тебе на земле, разом с ими вскликаючи. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей. Осанна на вышинях, благословленный той, кто приходит во имя Пана. Осанна на вышинях. За правди Божа, Ти святий, справедливо хвалить Тебе все Твое створение, бо про Сына Твоего, Пана нашего Иисуса Христа, дійсною моцею Духа Святого Ти все оживляєш, освячаєш і неспинно збираєш народ свой, каба до сходу сонця і до заходу складав імені Твоєму чистую ахвяру. Тому у єдності з усім костелом у перший день тижня, коли Єсус Христос у воскрес і спаслав на апостолов Духа Святого, праз Христа покорно молим Тебе, Пане, освяти моцею Духа Твоего гэтыя дары, якія мы принесли Тебе на ахвяру, каб сталіся яны целом і крывёю Сына Твоего, нашего Пана Иисуса Христа, які нам наказаў здзяйсняць гэтую таямніцу. Бо ён у тую ноч, калі быў выдадзены, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, благословіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вечеры ўзяў келіх і падзяку Табе складаючы, благословіў і падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў.
Гэта чыніце на маю памяць. Это великая таямница веры. Обвящаем смерть Твою, Пане Езу, вызнаем Твое воскресение и чакаем Твоего прыйсця ў хвале. Пане, успамінаючы збаўчую муку Твайго Сына, а таксама Яго цудоўнае воскресенне ў небаўшэсці і чакаючы другого прыйсця, з падзякаю складаем Табе гэтую жывую і святую ахвяру. Узглянь, просім, на дар Твайго касцёла і прымі яго як ахвяру, якой Ты пажадаў быць уміласціўлены. Дазволь, каб мы, узмоцненыя целам і крывёю Твайго Сына, напоўненыя Духам Яго Святым, сталі адным целам і адным Духам у Христе. Няхай Ён сам учыніць нас вечным дарам для Цябе, каб мы змаглі атрымаць спадчыну з выбраннікамі Тваімі, найперш найсвяцейшай Паннай Багародзіцай Марыяй, со святым Юзефом и обранником, со святыми апостолами, Твоими славными мучениками, со святыми архангелами Михалом, Рафалом и Гавриэлем, со святым Казимиром и благословленным Отцом нашим Фабияном, и всеми святыми, про заступництво яких мы спадзяемся на Твою нястомную дапамогу. Просим Тебе, Пане, нехай гэтая ахвяра нашего пояднання принесе всему свету супокой и избавление. Будь ласкавы мацаваць у веры, любові касцёл Твой, які пілігрымуе на зямлі, са слугой Тваім, папам нашим Францішкам, біскупам нашим Юзефом, з усімі біскупамі, усім духавенствам і усім народам Табою адкупленым. Будь міласцівы да просьбаў гэтай сям'і, якая па Тваей волі стаіць перад Табою. О, добры Ойча, ласкава з'яднай з сабой усіх рассеяных па свеце дзяцей Тваіх, наших памерлых братоў і сясцёр і ўсіх, хто ў ласцы Твае дышоў з гэтага свету, міласціва прымі валадарства Тваё, дзе і мы спадзяемся быць, каб разам з імі заўсёды радавацца Тваей хвале, праз Христа, Пана наша, праз якого даруеш свет усялякімі добротамі. Праз Христа, з Христом і ў Христе, Табе, Божа Ойча, всемогутны ў єдності Духа Святого, уся пашана і хвала праз усе веки вечные. Амен. Сын Божий стаўся чалавекам, каб мы могли стать детьми Божьими. Тому полные удячности осмеливаемся казать. Ойче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего, что темного, дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим. И не вводь нас в спокусу, але избав нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас от усяго злога. Дай ласкаво супокою дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, каб мы были заўсёды вольны от граху и захованы от усяляка неспокою, чакали исполнения счастливой надеи и присця збавцы нашего Иисуса Христа. О Твое владарство и моц, и хвала вовеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим: супокой покидаю вам, супокой мой даю вам. Просим, не зважай на грехи наши или на веру костела Твоего, и будь ласкавы згодно с Твоей волей дарить супокоем и едностью, які живеш и владариш на веки вечные. Амен.
А нехай заўсёды будзе з вами. и с Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою. Супокой с тобою и с Духом Твоим. Смилуйся над нами, Ангел Божий, я Тебя решла себе, грехи свету, одари нас упокоем. Ось баранок Божий, ось той, хто бере на себе грехи свету, благословленные, покликанные на вечеру ягоную. Пане, я не варты, каб ты увайшоў до мяне, але скажи только слово, и будет оздоровлена душа моя. Ось той, про кого казав Ян. Я побачив його і засвідчив, що і он Син Божий. Придите, доспавцы, верные со спевом, придите, да яслю, яго Бетлеем. Царь
помолимся. Милосердный Отче, подмацованные святыми дарами, покорно Тебе просим, как верно слухаючи Твоего Сына, мы заслужили называться детьми Божьими, и соправды были ими праз Христа, Пана нашего. Amen. Святый Архангеле Михаиле, бережи нас у змаганні. Будь нам обороной, супроть спокусов и пасов злого духа. Покорно просим, нехай я вознищить вам Бог, а Ты, князю войска небесного, моцею Божию, скинь у пекла сатану, явивши злых духов, якие на згубу душам снують по свете. Калі ласка, некалькі аб'яў на гэты тыдзень. 17 студзеня, пятніца, ўспамін святога Антонія Абата. Паважаныя, на працягу гэтага тыдня расклад святой імшы будзе можна прачытаць на дошцы аб'яў, альбо можна прачытаць у нашым чаце, хто стараецца прыходзіць на працягу тыдня на святую імшу, ці таксама атрымаць інфармацыю ў закрыстыі, у кіоску. Будзе святая імша кожны дзень, раніца 9 гадзіне, і таксама ў чацвер і сераду будзе ў 18:00, у суботу ў 19:00. Дарагія, у нядзелю, як заўсёды, будзе святая імша. Ксяндза Кірыла ў наступную нядзелю не будзе. У нас па гэтаму адпаведна, можа паглядзім, як правядзем заняткі, так і онлайн, так называемыя. Ён правядзе гэтыя заняткі, то падключыцца да нашага Ютуба, і будуць заняткі па інтэрнету. Так, можна будзе паслухаць, і калі ласка, хто не будзе магчымасць, можа прыйсці да касцёла і тут удзельнічаць у гэтых занятках. Далей, што я хочу шчыра вас падзякаваць за вашы ахвяраванні на працы пры касцёле, капліцы. Там на самай працы невялікія вядуцца, но зараз такая надвор'е, якое ёсць, але мы стараемся далей там нешта патроху рабіць, і робім. Там яшчэ трэба заліць пэўную бетонную пліту над адным участкам, які мы выкапалі, пэўнаю часткаю бочнай навы касцёла. Але я, можа, папрасіў бы, знаеце, каб дамовіцца, мы, можа, аб'явім гэта яшчэ падчас гэтай нядзелі, каб тыя больш сталяры такія нам трэба зрабіць там, дзе капліца, і сутарэнне гэтай капліцы, падвала гэтай капліцы трэба зрабіць свод. І там вельмі патрэбныя, найбольш патрэбныя, конечно, тыя, якія маюць дачыненне могуць з металам, але гэта там не такое вялікае, але больш патрэбныя столяры, каб гэты свод зрабіць, бо ён поўнасцю амаль што развалены, гэты свод, але засталіся кірпічы, як ён знаходзіўся, гэты свод, зрабіць з досак, скласці гэты свод, каб мы потом маглі палажыць на гэтыя доскі фанеру і затым калісьці заліць гэты свод, каб быў заліты гэты свод такім, каб быў ён такім, якім ёсць. Можа, я так звярнуся, мы звернемся на аўторак ці на сераду, каб распачаць гэтыя працы, бо гэта самае такое клапатлівае і такое вельмі такое неабходнае, што трэба зрабіць гэты свод трэба зрабіць. І ён быў даволі прыгожы, гэты свод. І вось у той прыгажосці, якой быў, трэба зрабіць гэта ўсё паўтарыць і з досак. Адпаведна, гэта трэба ўсё акуратненька зрабіць. Далей, дзякую вам за ваше ахвяраванне. Як я сказаў, мы тут зрабілі, нам кузнец зрабіў тыя часткі, што не хапала з жалеза, трэба будзе пакрасіць, калі можаце. Это дзесьці ў раёне 2000 беларускіх рублёў каштаваць, калі хто можа злажыць гэта на справы будаўніцтва нашага касцёла, дзе заўсёды забіраюцца сродкі, можна заставіць свае ахвяраванні на гэтую мэту. Я буду вельмі ўдзячны.
Пастырскія наведванні на наступным тыдні. Ксёндз Кірыл будзе працягваць наведванні кватэр па вуліцы Цэнтральнай нашага горада. Я маю намер пабыць з пастырскімі наведваннямі на гэтым тыдні у Слабада Задвор'е, а таксама распачаць мікрараён паўночны, северны. Перад наведваннямі вам будуць тэлефанаваць. Хто хоча прысвяціць сваю сям'ю найсвяцейшаму сэрцу Езуса, прашу папярэдзіць гэта праз тэлефон, але ўмова такая, пастарайцеся, каб сям'я была. Што значыць сям'я? Вось, напрыклад, уже старыя, пажылыя, вось тата, мама жывуць, гэта сям'я. Дзесьці іх дзеці жывуць у другім месцы, гэта іх сям'я. Ось, тыя, што жывуць разам тут. Калі хочуць тыя прыйсці, тут удзельнічаць у гэтым асвячэнні, калі ласка. Але лепей, як у іх будзе сваё пасвячэнне найсвяцейшаму сэрцу Езусу. Гэта вельмі важна. Я вось заахвочваю, толькі трэба папярэдзіць, бо гэта не так, гэта такія даўжэйшыя троху малітвы, і адпаведна ксёндз павінен разлічваць, што ён вось за гэты час там будзе толькі 2-3, дзе будзе пасвячэнне сям'і сэрцу Езуса, а так ён можа быць у 8-9, как кажуць, то есть настолькі, но трошачки есть часу. Ну і заўсёды памятайце, што я заўсёды, і ксёндз Кірыл, напэўна, заўсёды ахвотна, якія клопаты, праблемы выслухаем духоўнага характару, калі ёсць магчымасць дапамагчы, пастараемся гэта дапамагчы. Вы ведаеце, што ксёндз Кірыл калісьці быў у нас кіраўніком дыяцэзіяльнага суда, і калі ёсць каго пытанні, што тычыць, што не можа хадзіць да споведзі, другі раз пасля шлюбу, другі раз жанаты ці замужам, ці яшчэ нейкія пытанні гэтага характару, звярніцеся. Можна да мяне звярнуцца, але таксама тут спецыяліст у нас есть, калі ласка, вось можна вырашаць, пакуль у нас ёсць такая магчымасць, ксёндз Кірыл, тут ёсць, можна вырашыць шмат пытанняў. Толькі не адцягвайце гэта. Не цягніце, раз, запыталіся, зрабілі, сабралі дакументы, ўсё, і кажуць, справа вырашана. І кажуць, гэта вельмі важна. Мэты трэба дабівацца хутка. Я таксама ў сваім жыцці стараюся каваць жалеза, пакуль куецца яшчэ. Гарачое, кажуць, ані там расцягваць, што зараз астыне, а там, а яшчэ раз зрабіў, і ўсё пытанне вырашанае. Поэтому вельмі прашу вас вось это пытанне так заўсёды падняць, каб прыступаць да сакраментаў, бо Христос сказаў, хто спажывае маё цела, п'е маю кроў, мае жыццё вечнае, хто не, прабачце. Там не сказаў, што если будете ходить до касцёла, але до камуніі не, то так, то попадзеце. Не, тут есть много пытанняў на гэту тэму. Так, самае важнае. Сёння, зараз пасля святой імшы, нашыя юныя таленты прадставяць вашай увазе батлейку. Хто мае магчымасць астацца, але заклікаю больш астацца, паглядзець, сколькі хвілін это будзе ўсё. 15 хвілін, я думаю, на абед успееце яшчэ дабегчы. Можа, каму на аўтобус трэба, уже ладно, аўтобус. Але застаньцеся. Запрашаю ўсіх, асабліва дзяцей, на гэтае каляднае мерапрыемства. Таксама ёсць у нас, видите, там так нашыя мастакі, мясцовыя таланты, вось намалявалі вельмі цікавую такую кампазіцыю «Чакаю цябе, добры Божа», і таксама будзе падвядзенне вынікаў гэта конкурсы. Ось вельмі прыгожыя малюнкі, няхай Пан Бог ім благаслаўляе, дасць святло, асвеціць Дух Святы іхнія магчымасці, умення, і каб яны так развівалі далей гэта ўсё. І прашу Божого благаслаўлення над усімі вамі. А зараз атрымайце Божае благаслаўленне. Пан з вамі. И с духом твоим. Нехай вас благословить Бог усемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Амен. Идите в спокое Христа. Дякуем Пану Богу. Побіяння. Фабияне, наш чудотворца,
небесной силой небо освятилось. Радуйся, земля, узрадуйся, Сын Божий народился. В Бетлеем спяшайте, стайню отшукайте. Радуйся, земля, узрадуйся, Сын Божий народился. Спал царком родился, свету объявился. Радуйся, земля, узрадуйся, Сын Божий народился. Гэты спеў вясёлы прынеслі анёлы. Радуйся, земля, узрадуйся, Сын Божий народился. С моцным хваляваннем люди бегли к стайні. Радуйся, земля, узрадуйся, Сын Божий народился. І дитя віталі, Бога прославляли. Радуйся, земля, узрадуйся, Сын Божий народился. І мудреці спашатай честь отдали Пану. Радуйся, земля, узрадуйся, Сын Божий народился. І як уладару тут складали дари. Радуйся, земля, узрадуйся, Сын Божий народился. Всех Христа вітаймо, Глорія спяваймо. Радуйся, земля, узрадуйся, Сын Божий народился. летів сюди, як стрела. Габриель, ну може ти так поспішливо нас усіх сюди покликав? Напевно, відбулося нечто вельми важне, коли прийшлося відповісти і наші справи. Так, мої дорогі аньоли, ваша правда.
Я собрал вас усіх, каб обвясить радостную новину. Сегодня с неба сошел на землю Сын Божий, той, кто выратует людей и вызволит их от пекла, той, кто возьме на себе грех Адама. Радуйтесь! Сегодня в Бетлееме Дева Мария, чистая як лилея, народила Иисуса. Мы чакали гэтага 400 годов. О, здійснилося, Бог немовля завівся на свет, каб стать человеку братом. Дозволь же нам, Архангел, песню прославить Иисуса. Конечно, поспевайте. А теперь треба, кабы люди доведались про народжение Божьего Сына. Тому у меня есть до вас просьба. Ты, Анёля, светила у небесных, в высоком небе забыли яркую зорку. Нехай она показывает дорогу в Бетлеем. Вы, куткокрылые, спешайтесь до пастушков, бо гэта у их Мария с Юзефом зашли в притулок и поверите им про цудовное народжение Иисуса. Ну а ты, самый голосистый, иди до немовля, заспевай ему песню. Ми зрозуміли твоє доручення і виконаємо їх з любов'ю до Бога і до людей. Боже, все поснули. Яны так спять, тому что у их есть тата и мама. А я сирота. Мне так самотно на гэтым свете без батькоў. Як же хочется притулиться до мамы, обнять тату. Ну, вось зубы. Треба ісці спать. Добре, пасуйте. Здаецца, хтосьці спяваў песню. Я нават слова запомнил. Ці мне гэта паснілася? Зноў спяваюць. Ой, что за зямля! Прачынайцеся, глядзіце, небо горыць. Бойтесь, пастушки, гэта не пожар на небе. Гэта мы анёлы пришли до вас новиною. Сегодня в Бетлееме народился Мессия. Мессия? Той, кого мы так долго чакали? Менавіта так, ён, збаўца свету. В Бетлееме у стайни народился сёння Иисус, потому что люди не хотели дать ему притулок. И теперь прибежит на силу, согретый дыхание, ославит Бога. Не может быть, у людей были такие каменные сердца. Можа, і я сирота. Не раз бодявся голодный холодный. Никто не дал мне притулок. Чистое ваше сердце, пастушки. Идите за этой зоркой в Бетлеем, где у стайни знойдете Юзефа, Марию и немовля, и поклонитесь Иисусу.
бажає. Треба согреть и накормить маленького Ельца. Возьму для порцию, а я масло и молоко. Я дам овечью шкуру, а я орешков. Что ты плачешь? Я сирота. Я не маю ничего, что могу подарить Ельцу. Я дам тебе яблоко. А я фермиков. И он, напевно, любит фермики. Ничего, что теперь плачешь. Теперь ты маешь закрыть. Так, але яны ваши. Я хочу подарить Ельцу что-нибудь свое. И тебе этот прихожий голос. Подари ему песню. Еду с радостью прийняв такий подарунок. Так і зроблю. Дякую. Ну а тепер ідемо к Віфлеєму. Ми повинні бути там першими. Прославляйте Бога, мои анёлы. И Он же пришел на землю, как принести людям надею, кабы человек мог изнестися до небесов. Дякуем Тебе, Боже наш. А где ж пастушки? Глядите, дети, кто там наближается? Ці не пастушки, это наши. Вітаю тебе, Єву! Як же ми раді, що ти старий, я не скромна, але я чистого серця. Возьми, это Маша, ну
особи свобода, повністю підкласти тебе по самої голови. Нехай дим гэтых хадила унесеться в небо, стане знаком нашої слави. А вы, дети, так само памятаете про споткание с Иисусом. А теперь давайте все разом заспеваем. Вялікі дзякуй усім гледачам, дзякуй, што засталіся, падтрымалі нашых юных акцёраў сваімі усмешкамі, апладысментамі. Дзякуй вялікі нашы таленты, нашы здольныя дзеткі. Ад нашых валанцёраў Карытас для вас такія сімвалічныя падарункі. Можна цяпер даць. І ў гэты момант яшчэ хвілінка вашай увагі. У нас яшчэ шмат здольных дзетак і моладзі ў парафіі. У нас праходзіў конкурс малюнкаў, які называўся «Чакаю цябе, добры Божа». 17 дзетак захацелі паўдзельнічаць і намалявалі то, як яны чакаюць Езуса, як яны святкуюць Божае нараджэнне. І мы таксама хочам кожнага адзначыць. Цяжка было вызначыць, хто першы, хто не першы, таму што усе здольныя, усе цудоўныя малюнкі намалявалі. Самы малодшы ўдзельнік – гэта Ева Высоцкая, 4 гады. Ева, ці гэта ты? Калі ласка, таксама падарунак. Ева, калі ласка, хадзі сюды. Зараз... Наступны ўдзельнік Андрэй Курыла. Андрэй Курыла, ці ты ёсць? Таксама выходзь, калі Ева, зараз атрымаеш падарунак. Наступны Дем'ян Персікаў. Персікаў Дем'ян. О! Зараз вам прынесуць падарункі, чакаем. Наступны ўдзельнік Вера Осіна. Вера Осіна. О, калі ласка. Можаш тут? Наступны Ягор Крамсаев, наш король. Таксама умее маляваць. Можете давать? Давайте. Ева. Андрей. Кто атрымаўся, дайце. Так, Вера. Вера. Так, наступны ўдзельнік Тацяна Лаўрыновіч. Тацяна Лаўрыновіч. Не.
Бабуля. Атрымае апладысменты бабуля. Уклад бабулі таксама важны, канешне. Заслужила на апладысменты. Наступны Саша Далідович. Саша Далідович. О, Саша. Ксения Чарняўская. Ксения. Наступны Дар'я Йотчик. Дар'я Йотчик. Ты Дар'я? Ты Дар'я? Дар'я, калі ласка. Так, Дар'я. Наступны Соф'я Жибуль. Соф'я Жибуль. Няма. Діяна Ланкевич. Діяна Ланкевич. Ёсць. Александра Княжевич. Александра Княжевич. Няма. Аплодисменты для яе. Софья Латушка. Софья. Доминика Персикова. Мирослава Бакленева. Глеб Демин. Глеб. Ласка. Все. Значит, не пришли. Вялікі дзякуй усім акцёрам, усім мастакам, бацькам, бабулям, усім, хто дапамагаў. Таксама вялікі дзякуй, хто дапамагаў дэкарацыю арганізоўваць. Няхай нашыя таленты надалей служаць Пану Богу. З Паном Богом. Дзякуй. А цяпер няхай будзе прасці благаслаўленне ксяндза. А фотка на памяць з акцёрамі? Фотка з акцёрамі. Потом с малюнком. Вот так. О, хорошо. Ну, ничего. Так, а теперь мастаки Калиласка. Художники. Художники, давайте. Усе мастакі, калі ласка, на здымак з пробашчам.